Дык вось у гэтым выпуску мы хочам сказаць, што у нас ёсць тэлеграм-канал асабісты, асаблівы па відзіку. Вось і так што мы вас будзем там чакаць. Там, магчыма, будуць ну, зразумела, там будуць розныя гэтыя самыя аб'яўленні, ну, спасылкі на новыя відэа, на гульнявыя навіны, на тэхнавуку, усё своечасова, і будуць розныя цікавыя запісы на калявідзікавыя тэмы, якія, можа быць, мы тут і не абмеркавалі бы, а ну, нешта цікавае, смешнае, забаўнае, так што і прыходзьце да нас у госці, будзем вас вельмі там чакаць. Ось, Так, я і ўсё сказаў. перыядычна там яшчэ будуць праводзіцца, пэўна, жывыя эфіры па тых анонсах і тых трансляцыях, якія нельга ладзіць на Ютубе, таму што іх проста будуць баніць. Напрыклад, ужо 7 мая у гэты аўторак будзе прэзентацыя Apple, дзе яны пакажуць новыя iPad, і хутчэй за ўсё патранслюем перыядычна нешта такое ладзіць, таму падпісвайцеся, сачыце за нашымі навінамі. Усіх абдымаем, дзякуем, да хуткай сустрэчы. Пачакай, это пачатак відэа. О, прыемна глядзець відзік. Всё. Пам-пам-пам. Відзік. Свідравіну зарабілі нарэшце. Нарэшце прабілі, нарэшце у мяне ўжо зямлі тырчыць там 40 сантиметров трубы блакітнай, і вось калі ў яе крыкнуць, там нават рэх адчуваць. Ау-ау-ау-ау. На 60 метраў. Ёсць тут хто. Калі гранаты кінуць. Так, так. Так, гэта самае. Але пакуль што без помпы, ну, без вады, то бок ён яшчэ гэта там дзядзька, калі іх хто біў, яны яшчэ прывязуюць. У іх не было з сабой помпы якраз пад той магутнасці, якая была трэба для такой глыбіні. Бок яны спачатку хацелі прабіць, зразумець, якой глыбіні, якая магутнасць трэба, слабы ці моцны, і ўжо ад гэтага ўжо будзем адпіхвацца. Так што прыедуць яшчэ прывязуць помпу, трубу і зробяць які-небудзь там зверху кранік, каб можна было ўключыць ты сама у розетку помпу і ўсё там, і вады набраць. Калі па тваіх ацэнках гэта здарыцца? Ну, у найлепшым выпадку гэта павінна адбыцца сёння. О! У не найлепшым, што заўтра ж Вялікдзень, потым карацей шмат спраў, я паеду яшчэ на пару дзён у Мінск, так што глядзі, каб гэта толькі я не наступным тыдні, там, дзе пад канец. Спраў да халеры сёння яшчэ зноў прывязуць гравій, зноў прывязуць, зноў будуць зарабіць дарогу, так што ў мяне тут экшон, і мы да 5 нам абавязкова трэба паспець запісаць відзік. Бо будуць званіць і крычаць, што ўжо едуць, вязуць, адчыняйце брамы. Тут ты хутка і ванну, я так разумею, зможаш усталяваць. Ты ўжо дапёр? Не, усталяваць, так, я дапёр, яна лёгкая, гэта акрылавая. І зараз можна усталяваць, просто што няма куды злівацца, просто на падлогу будзе ліцца. І можна, я ведаю, што людзі так робяць на вуліцы, просто на дварэ ставяць ванну, затыкаюць дзірку і просто набіраюць ваду, і яна як бы на сонцы грэецца. Грэецца, так. Калі ласка, мыйся на здароўе. Даволі зручна летам на вёсцы. Ну так. Такі ж самы прынцып, як і у вас у хаце ў горадзе. У ванны вада просто цёплая, просто залез, просто адзінае, што ты сядзіш у двары, і вакол цябе лётаюць птушкі, і ты ляжыш у ванне. Ну, у цябе там суседзя няма побач. В прынцыпе, можа трымацца даволі каларытна. Так. Я, дарэчы, быў у гасцях у аднаго маёго знаёмага. У яго так было на дачы, толькі там тыпу была лазня, і побач з лазні стаяла вось такая вось ванна з халоднай вадой. Яны, калі вось з лазні выходзіш апараны, і ты ў гэту ванну залазіш з халоднай вадой, тыпу кайфуеш. Навін у нас мала, нічога цікавага на гэтым тыдні не было, так што так. Ты нам распавядзеш самае галоўнае, што я хацеў, каб ты нам распавіў? Ну так, магу крыху расказаць пра тое, як я зараз буду збіраць ПК. У мяне апошнія паўгады з мінулай восені на Патрыоне капіліся грошыкі на тое, каб... Ты нядаўна зноў адключыў Патрон, мне прыйшло паведамленне, так? Ну так.
Ну, просто я не ведаю, што з гэтым рабіць. Ну, просто у мяне ёсць яшчэ некаторыя планы на яшчэ адзін YouTube канал, які можа здарыцца. І калі гэта здарыцца, тады Шлях беларускага блогера. Мы просто ствараем новыя каналы. Ніводны з іх не даводзім да Слухай, ну, свайго там. ніводнага году не павінна быць без YouTube канала ў мяне, таму што у свой час гэта быў Stop.net Noise, потым штосьці з тэхнавукай звязанае, потым мы відзік запусцілі, і вось 2024 год трэба Пакуль серыйныя серыйныя ютуберы, нешта трэба рабіць. Вось, дык карацей, я вырашыў сабраць ПК, але я не ведаю, што табе пра яго расказаць Я думаю, дакладна. што нашым гледачам сярод нашых гледачоў шмат людзей, якія цікавяцца рознай перыферыі камп'ютарнай. Было б цікава проста паслухаць, што ты выбраў з асноўных сабе тых самых З асноўных прыблуд. кампанентаў. Ну, Так. па-першае, трэба Чаму адразу канкрэтна, чаму ты выбраў канкрэтна гэтыя прыблуды? Чаму канкрэтна гэтыя прыблуды? Таму што яны памесяцца ў корпус. У мяне ўсе танчыць я карацей пачынаў у зборцы ПК менавіта ад корпуса. Таму што у мяне, як вы ўжо пэўна ведаеце, быў Xbox Series X, які я прадаў, і мне вельмі падабаўся яго форм-фактар. Вось гэты чорны кубік, які стаіць, шмат увагі не адцягвае, такі мінімалістычны, але даволі працавіты. У яго атрымоўвалася выдаваць добрую якасць тыя самай відарыса, ўсё такое, гульні добрыя ішлі. Вось, і я вырашыў, што я не хачу больш вялікага ПК, MIDI Tower, ведаеш, як звычайна, які стаіць тут на стале, палову табе вакна будзе закрываць, ці штосьці такое. Вось. Ну, і па-першае, гэта таму, што рэгулярна даводзіцца пераязджаць і цягаць з сабой вось такую здаровую коробку не вельмі хочацца. Таму я пачаў глядзець на тое, што існуе мінімалістычнага, такога маленькага, якія ёсць маленечкія корпусы, у якія можна засунуць мінімальна патрэбнае жалеза, каб гэта ўсё працавала, яшчэ не ўзарвалася і выглядала больш-менш як так прыгожанька. Таму я абраў корпус Fractal Design Terra. Ён там крыху большы за Xbox Series X, калі я не памыляюся, там розніца, ну, у 3, пэўна, літра, 34 літры. Так, ось тут ёсць добрая. Не. Мне падабаецца, што памеры скрыні камп'ютарнай вызначаюцца ў літрах. Так. Вось, ён такі невялічкі, і яму далёка да такіх бандураў вялікіх снуць. І нават калі захочаш, яго Xbox я дакладна засоўваў у заплечнік свой. 6,9 гэта Xbox, так? Так. 6,9. 11,4 гэта той, які ты сабе... Так. Ён зусім маленькі, але ў яго людзі ставяць відэакарткі нават узроўню 4090 Founders Edition. Галоўнае, я зразумеў, маленькі, у сэнсе ён невысокі, але ён даўгі. То бок ён даўжэй. Ну, ён не даўжэйшы, чым Xbox. Калі паглядзець, ну, слухай, вось побач з тым самым, з кантролерам, як гэта выглядае. Ён даволі кампактны памер. Ён дакладней карацейшы, чым звычайныя тыя самыя корпусы. Таму што так, сюды улазіць відэакартка, здаецца, даўжынёй не больш за ці то 280 мм, ці то 332, ну, пэўна, 280. Магу памыляцца, карацей, таму што дакладных нейкіх лічбаў я не памятаю, але ён такі зусім маленечкі. Што ты там прымяраеш? Да, я пайшоў мераць зараз кантролерам, памераю свой корпус. Ну давай, цікава. Не корпус насамрэч. 2. Ну, типу, 2,5 кантролеры ў мяне звычайных. 2,5? Ну так. Ну, можа, па падаўжыні. Па вышыні, зразумела, конечно, па вышыні ж вышэй. Ну вось, карацей, я абраў гэты корпус, на ім спыніўся, таму што гэта найбольш штосьці такое, што адпавядае таму, што я хачу бачыць у сабе на стале.
І колеры І канкрэтна колер. гэтыя, так? Конкретно так. Зялёны, як ён там называецца, джейд. Тут мне еще вельмі падабаецца, што ёсць вось такая... Гэта сапраўднае дрэва, сапраўдная О, кайф. дзеравяная ўстаўка. Яна так Мгм. добры акцэнт дае ўсю гэтаму ўсяму. Яшчэ тут побач які-небудзь трэба будзе паставіць гэты вазончык. Кактусы, як ведаеш, калі ставілі Ну там так. у дзяцінстве каля лямпавых гэтых манітораў, Мгм. каб ён радыяцыю забіраў. Вось, і зразумела ж, што у такі корпус не ўсё памесціцца. Трэба глядзець у першую чаргу на мацярынкі фармата міні ITX, такія зусім маленечкія, якія напалову лічы, што закрываюцца проста кулерам, які тут стаіць на выду і вду. О, тут пэўна будзе лепш відаць. Вось тут дзесьці карацей мацярынка міні ITX, тут вось аператыўкі 2 блокі. Зразумела ж, гэта і блок сілкавання, ён таксама павінен быць маленькі. А гэта ёсць такія SFX блокі. Яны па памерах, калі я не памыляюся, штосьці максімум 120 на 110 міліметраў. Даўжыня, шырыня. Ну і глыбіня там, зразумела ж, прыкладна такая ж, як у стандартных будзе. Вось. Карацей, трэба было арыентавацца менавіта на такія, як бы это сказаць, кампактных памераў усялякія камплектуючыя. І мне вельмі добра ў гэтым дапамог сайт, які завецца PC-Part. Тут павінна была быць рэкламная інтэграцыя, але Але, на жаль, так, ні ў Беларусі, ні ў Польшчы гэты сайт не працуе. Ён, прынамсі, еўрапейска-амерыканскі, нават у Словакіі ён можа быць карысным, менавіта проста карысным, што ты можаш заказваць усё, збіраць адной кнопкай. Ну, пэўна, і таксама з Польшы ты можаш гэта купіць, калі тут з Amazon Deutschland табе будзе гэта ўсё дастаўляцца. І гэты рэсурс вельмі цікавы тым, што ты можаш зайсці на нейкія камплектуючыя, націснуць, паглядзець тут водгукі, цэны. Самае цікавае тут знаходзіцца ўнізе. Тут ёсць прыклады таго, што людзі збіраюць на вось гэтых камплектуючых. І тут вось менавіта пра гэты, што тычыцца гэтага кейза, гэтага корпуса. Ну, вось, умоўна. Ну, карацей, там ёсць прыклады, узор, што можна зрабіць, і ты ўжо... Так. І ты можаш нашмат прасцей арыентавацца на тое, што у першую чаргу табе купіць і што дакладна ўлезе ў гэты корпус у гэтым самым тваім выпадку. Ну, сапраўды нейкі маленькі на гэтай фотцы. Гэта ж звычайны мідзі-тауэр, пэўна, не? Ну, такі ў мяне быў. Штосьці такое ў мяне дакладна было. Ну, слухай, выглядае прыклад... Не, гэта нейкі крыху вялічы. Ну, так, это ўжо нейкі занадта вялічы. Па вышыні, можа, не, а вось карацей, па дыяганалі нешта ён выглядае неяк паболей. Вось, і зразумела, я пачаў глядзець, на чым тут звычайна збіраюць людзі. І калі я казаў, што 40-90 сюды ўлазе, я не хлусіў, тут сапраўды, вось яна ўпрытык упіхнулі. Ну, яны ж таксама розныя ёсць жа, наколькі я памятаю. Гэта Founders Edition, яна якраз такі улезла ў гэты корпус. Ёсць на 3 вентилятары відэакарткі, яны, зразумела, не ўлезуць, таму трэба шукаць нешта такое больш-менш падыходзячае. І дзякуючы гэтаму сайту я, в прынцыпе, і сабраў усе камплектуючыя, якія мяне зацікавілі, якія падыйдуць да майго гэтага білда. Я, як чалавек даволі, ну, не той, што, конечно, супер далёкі ад гэтага, але сам я нічого не збіраю, звычайна звяртаўся да адмысловых людзей, які в гэтым разбіраюцца нашмат болей. Google табе на што? Ну, у меня добры сябра ёсць. Я просто гляджу, калі на такую канфігурацыю, адразу першае, што ў мяне ўзнікае пытанне, а што там з ахалоджваннем? Ну, типу, вялікая ж праблема з тэмпература, калі ўсё настолькі шчыльна адно да аднаго. Наколькі гэта праблема? Пытанне слушнае, і з таго, што я ведаю, гэтыя корпусы дакладна не ўзрываюцца, не перагараюць.
Па-першае, дзякуючы таму, што тут у прынцыпе ёсць перфарацыя на гэтых сценках гэта корпуса, дзе тут яна штось. Ну вось тут табе да тэмпературы і дэманструе нейкі з тых самых. У 3D-марку праграецца да 71 градуса відэакартка і да 63 ЦПУ графічным тэсце. Я б не сказаў, што гэта штосьці такое вельмі... гэта ты працоўная тэмпература так. Не крытычная. Так, і яшчэ ж тут яны так цікава размяркоўваюцца, гэтыя камплектуючыя ўнутры корпуса, то бок цябе мацярынка, і з мацярынкі з таго слота, дзе знаходзіцца звычайна відэакартка, куды ўстаўляецца, ідзе спецыяльны падаўжальнік, які проста перакідваецца на іншы бок умоўнага сэндвіча вось гэтага. І картка там з іншага боку знаходзіцца. Яны крыху разнесены, ось, дзе твой ЦПУ, а дзе відэакартка знаходзіцца. І я паглядзеў па тым, якія... зразумела, усе тэсты, якія ёсць у інтэрнэце пра гэты корпус, і на сістэмы, якія на ім збіраюць. І там даволі прыймальныя тэмпературы, якія не нешта такое звышнатуральнае. Карацей, яно працуе. Яно працуе, яно не гарыць, і так, тэмпературы цалкам, здаецца, калі адэкватныя. людзі зрабілі, і людзі на іх сядзяць, і яны дагэтуль не згарэлі, то, значыць, гэта працоўны варыянт, і, напэўна, можна не моцна турбавацца наконт яго. Што там, давай, пра кошты, самае ж цікавае. Кошты, так, это самае цікавае, таму што, я чакаў, што, пэўна, будзе нейкая розніца паміж тым, калі адны і тыя ж камплектуючыя купляць у Беларусі і калі іх купляць тут у Польшчы. Прытым я да нейкага моманту быў упэўнены, што ў Беларусі нават будзе танней. Не ведаю, чаму я так думаў. Але па выніку апынулася, што розніца такая даволі значная. У мяне атрымалася розніца. Калі вось браць менавіта тыя ж камплектуючыя, якія ў мяне тут у зборцы. Не шукаць нейкія там замены, нешта аналагічнае, таму што, напрыкладу, корпус, вось гэты, яго ў Беларусі няма. Я знайшоў яго толькі на Озоне, і на Озоне ён будзе каштаваць 1500 рублёў. Калі у Польшчы гэта 800 злотых, і гэта там 200 баксаў. То бок у Беларусі, умоўна, калі гэта пераводзіць у беларускія рублі, то гэта было б штосьці каля 660 рублей. Але тут 1520, таму, такое. Можна, зразумела, знайсці нейкі іншы варыянт, і будзе зусім іншая цана. Але па выніку атрымалася, што калі збіраць вось па польскіх коштах, гэта 8700 злотых, а па беларускіх гэта 10 тысяч беларускіх рублёў, і разніца, лічы, што ў 1000 баксаў на адных і тых жа камплектуючых. Вось. І найбольшыя разбежкі, калі вы можаце заўважыць, тут яны тычацца ў першую чаргу, пэўна, мацярынкі. Так, працэсар, як вы бачыце, тут розніца такая заўважальная. Прытым гэта даволі папулярны геймерскі працэсар Ryzen 7 7800 X3D. Ён у шмат такіх зборках сярэднягеймерскіх фігуруе, таму што якраз такі нацэлены на геймінг. Вось, і калі ў Польшы гэта 1500 злотых, гэта менш за 400 баксаў, 416, так, там можа якіх 370, то ў Беларусі чамусьці цана на яго амаль 2000 рублёў, а гэта так значна. 650-660, карацей, $650 умоўна. Так. І што тычыцца відэакарткі, то вось менавіта гэтая відэакартка Dual GeForce ад Asus, яна на два вентилятары, яна такая маленечкая, кароткая, менавіта белая. Не ведаю чаму я ўзяў ўсё ж таки белую, потому што мог узяць чорную, яна на 100 злотых танней, але нешта хацелася такое незвычайнага. Выпендрыўся такі. Слухай, пры тым у корпусе, які я хутчэй за ўсё якім няма вось гэтага шкла, так, і праз які нічога не будзеш бачыць, але чамусьці мне так захацелася, халера губе. Хачу, вось і ўсё. Так, парадаваць сябе крыху. І так, і тут яны прыкладна ў адну і тую ж суму, але ў розных валютах, і ў злотых гэта, зразумела ж, танней там ходзіць. Аператыўка, гляджу, амаль што 1 у 1 атрымліваецца. Так.
аператыўцы хутчэй за ўсё нават Беларусі танней, калі я тут не памыляюся. Ну тут трэба Вось. калькулятор доставаць, ну. Ну так, ну асноўнае, на чым разыходзіцца вось гэтыя лічбы, якія такую вялікую розніцу справакавалі, гэта якраз такі корпус, працэсар, відэакартка. Ну, Ну, мацярынка асноўны. яшчэ таксама. У асноўным так, гэта ўсё. Вось, ну і астатнія таксама можаце назіраць. Таму я ўжо ўсё заказаў, мне не церпіцца ўсё гэта пабачыць. Я, дарэчы, яшчэ разглядаў вось такі корпус. На каву-машыну падобна. Так. Ну, хацелася, ведаеш, ці штосьці такое прыгожае, на што можна будзе ўглядацца, і незвычайнае, таму што тут шкло закалёнае, і яно адным куском ідзе. Звычайна ў такіх корпусах там будуць падзеленыя на 3 панелі якія-небудзь, ці на 2 панелі. Фронт і перад. Вось, а тут такая незвычайная канструкцыя цікавая. Но, але для гэтага трэба ўжо ствараць прыгожую зборку, а гэта будзе каштаваць, ну, можа, у раза 2 даражэй. Хаця, можа, я таксама памыляюсь. Вось, таму неяк так. Гэта я ўжо ўсё сказаў, чакаю, на наступным тыдні павінна штосьці пачаць прыходзіць, таму што штосьці падпраўлялі, таму што ў Польшы зараз былі выхадныя вялікія 1 і 3 мая. Вось, і да канца наступнага тыдня, пэўна, ўсё павінна прыйсці, і я пачну збіраць гэтую зборку. Я понял, а будзе урачысты старт камплюктара? Ну так, трэба схадзіць у магаз, дзе гэтыя прадаюцца свістулькі. Першы торг там на кнопку укл трэба будзе засняць абавязкова. Ну так, але наперадзе, слухай, яшчэ усе гэтыя, я як падумаю, абнаўленне BIOS, потым неяк відэакартку, Windows трэба накаціць, а ў мяне няма флеш-карты. Флешки. Вот ты зараз сказал Windows, я уже бачу, уже пишут Linux постав, Linux постав. Навало, что тебе это все. Ты ж программист, айтишник. Ну, пэўна так, але не ведаю. Вось, таму наперадзе шмат цікавага. Я ўжо даўно ў гэтым не корпаўся ўсім, і так даволі узрушальна. Это кайфово. Я тебе скажу, что як бы хто што, але збіраць комп, купляць яго, гэта все запцацкі дадаваць, і гэта такая рэч цікавая. Гэта я не ведаю, ты ж з машинамі таксама не, ну такі тыпу, такі сабе аўтааматар з аўтамабілямі. Слухай, я табе скажу, што у мяне правоў нават няма. У мяне ёсць правы на катэгорыю С. Гэта ГАЗ-53, які я атрымаў 17 гадоў, і з тых часоў я не дайшлі рукі на тое, каб атрымаць правы. Мало у каго ёсць такая катэгорыя, скажу, що. Це правда. Ну так это таго, што, ну, мужики падзяляюцца на тых, хто любіць корпацца, ну, типу, ў машинах, купляюць, нешта там абнаўляюць, а ёсць, што вось у камплюктар любяць вось гэта дадаваць новыя рэчы, там чысціць іх, даглядаць, каб усё там чоценька было. Але збіраць комп, гэта, канешне, звычайна нейка святае. І нібыта нават грошай не шкада, да, што на гэтыя рэчы. Нібыта кожны выбіраеш і неяк так з любоўю. Тут же я патлумачу, чаму я аджалеў гэтыя 2000, таму што мне... Говори. Жонка каву прапанавала. Таму што, па-першае, мне надонацілі, па-другое, я прадаў жончын стары MacBook Air, і ёй замест нічога не набыў, просто ўзяў, прадаў і такая: "Всё, больше без MacBook". Слухай, у яе цяпер ёсць дачка, ёй ёсць чым заняцца. Хто піздаў каментар. Зараз палятуюць. Прабачце. Жона ненавіснік. Ой, сексіст кляты. Ну так, неяк атрымалася не вельмі. Да ладно, ну. Вось, а я не ведаю, да чаго я так казаў. Ну просто, каб апраўдацца. А па-другое, слухай, я калі глядзеў, шукаў усялякія корпусы, мне потым YouTube пачаў рэкамендаваць розныя відосы про гэтыя корпусы, і я такія дзіўныя там пабачыў варыянты, просто не апісаць. Вось гэта цалкам дзеравянны корпус, які вось гэты хлопец
дзе ён тут ёсць. Не ведаю, карацей, дзе ён тут ёсць, але ён зрабіў яго цалкам сам. Вельмі цікава дэманстраваў, як зрабіць вось такую выгнутасць Ну, увогуле. так гэта ж старажытная, як гаўно мамонта, тэхналогія гэта ж так колы драўляныя рабілі, вось так, щоб Ну, выпарывалі. бачыш, я неяк не задумваўся над тым, як гэта Ну, кола ж працуе. драўляная да цялегі, яно ж цалкам... Я думаў, гэта яно так і расце. Круглае. Не, ну яно так, і грошы таксама на дрэвах растуць, я зразумеў. Ну. Вось, і шмат такіх незвычайных відосаў, дзе людзі робяць проста нейкія дзівосныя рэчы. І вось гэты зрабіў такі суперскі, як мне падаецца, варыянт корпуса цалкам дзеравянага. Ну, такім людзям хочацца толькі у ладкі папляскаць. Не, ну, конечно, за это самый импэт ему, конечно, трэба поставить. Мне не вельмі, мне некая вылашча, некая лашчона, нешта. Вось твой мне больш падабаецца, ён больш нейкі Ну так, пасуе тэхніцы, Не разумееш? да кожнага інтэр'ера. Так, а тут нібыта не ведаю, ці пасуе, калі тэхніка ў цалкам у драўляным корпусе. Нібыта не адно да другога, нібыта яны па сваёй прыродзе не падыходзяць. Не ведаю, нешта такое. Але, канешне, ну все, зразумела, ўсё з ім. Это таксама ён такія робіць. Это ён, так, прабачце, не той адкрыў. Але таксама ёсць і корпусы з убудаванай кавай машынай. Людзі, якія за чымсьці убудоўваюць каву машыну ў свой корпусы. І калі ты ў гэтую нару просто трапляеш, ты ўжо не можаш выбрацца і глядзіш на нейкія дзівосныя вычварэнствы, як яны, ну, чым у прынцыпе могуць быць корпусы і чым толькі людзі не займаюцца. Вось чым мы павінны былі займацца на уроках трудоў у школе. Не рабіць Згоден. гэта, што там скалкі рабілі, просто адтуліны рабілі на станках. Ты што рабіў на занятках трудоў, ты не памятаеш? Кіянку дакладна памятаю рабілі. Янку рабіў, нічого сабе. Ну. Скалку рабілі. А рабілі гэтую цацку такую, типу, націскаеш, і там такі чэпзік на вяроўцы перакульваецца. Не рабілі? Не. Ну, у нас, знаешь, нейкі трудавік быў, нейкі занадта майстравіты. Але піў, канешне ж, з фізруком, усё па класіцы. Я не жартую. Яны у двух, пасля школы, у двух роўненька. Ой, ты бы там не спіўся у жаночым калектыве. Прабачце, другі раз я, конечно, лепш больш пра гэта не згаварыцца, але працуючы ў школе, пэўна, трудавіком ці... Я думаю, што ён фізруком. піў не праз тое, што ён кім ён працаваў ідзе, а пра сваю, як гэта, жыццёвую канстытуцыю. Ось. Так, ну што, мы цябе віншуем, што ты нарэшце дайшоў да гэта. Ты доўга збіраўся з кампом, збіраў яго, Ну і так. збіраўся збіраць, і ўсё гэта, і нарэшце сабраў, і гэта, насамрэч, добра. Ну, пакуль што не сабраў, але там... Як запусціш на ім што-небудзь, першае, што будзе першым на твоім першым камп'ютары? Я зноў думаю пра Kingdom Come Deliverance, насамрэч. Але яшчэ хочацца ў Helldivers пагуляць. Яшчэ ў Red Dead Redemption я не гуляўшы. Ну, карацей, у мяне просто бэклог, ён бясконцы. Я не ведаю, што першае. Пэўна, я запушчу Европа Універсаліс, захованку якую-небудзь такую з апошніх гадоў, таму што на Маку апошнія... Чым далей, чым больш адкрываецца мапа свету, тым складаней камп'ютару гэта ўсё вывозіць. Таму хочу просто пагуляць без тармазоў у нармальнай якасці. Таму што мне зараз балюча бывае ад гэтага ўсяго. Ну так. Это я ж нешта падобна пытам, я таксама сябра, тыпу набыць сабе ультрамодны новы камп'ютар, каб гуляць на ім у што-небудзь старое, піксельнае, ну, такія. Таксама бываюць моманты, тыпу, навошта ты гэта ўсё набываў, калі ты гуляеш у гульні 20-гадовай даўніны? Да рэчы, такое ж, я зараз хацеў Макса Пэйна перапрайсці і думаў, як бы гэта зрабіць на Маку, але дзеля таго, каб гэта зрабіць, трэба вельмі запорхацца з усялякімі віртуальнымі машынамі ці там спецыяльным ПО платным, якое гэта ўсё робіць. Такі думаю, ну добра, пацярплю і просто потым пагуляю на ПК як сапраўдны шлях. Як нармальны чалавек, як сапраўдная шляхта. Выдумлялі ерунды рознай.
Так, ну что, что, дык ты ну, ляпі что я? стары. Ну, ты про Helldivers сказаў, можа, адразу і про Helldivers раскажаш? А Ці давай, хочаш пэўна, так і зробім. Таму Мгм. што Sony на тыдні, нават не на тыдні, гэта ў пятніцу учора, пэўна, Мгм. Ну, моцна так. абасралася, прытым настолькі моцна абасралася, што зараз рэйтынг Helldivers у Steam ён перажывае найлепшыя гады. У яго тут былі даволі пазітыўныя ацэнкі, але вось з апошніх 113 тысяч рэв'ю за апошнія 30 дзён большасць негатыўны. З-за гэтага агульная ацэнка знізілася да 60% на Steam. І тут можна пабачыць просто выбух дупаў. Дарэчы, это не адзіны выбух дупаў, які у нас сёння будзе абмяркоўвацца. За апошнія 2 дні было складзена больш за 60 тысяч рэцэнзій, больш з якіх, ну, менавіта негатыўных рэцэнзій. Ну, слухай, ну, гэта, дарэчы, табе не падаецца рэв'ю-бомбінг? Ну, гэта не кахрыні, калі шчыра, тыпу ставіць гульні вельмі хрэновую адзнаку праз тое, нягледзячы на тое, што ты нагуляў ёй там 150. Да, той бок, гульня тебе цалкам падабаецца, але табе не падабаецца, што цябе зараз там, ну, як ты зараз распавядзеш, там прымушаюць нейкі там пару нейкіх рухаў зрабіць. Я не кажу, што гэта добра, але ну, рэв'ю-бомбінг як з'ява, яна спрэчная. Але гэта адзін з варыянтаў, як гульцы могуць сказаць, што распрацоўшчыкі ідуць кудысьці не туды. Ну, таму што іншых варыянтаў у цябе насамрэч не так ужо і шмат. Карацей, Sony вымушае ўсіх Helldivers з ПК, якія гуляюць у версію гульні набытую на Steam. Яна вымушае ўсіх зарэгістраваць аккаунт у PlayStation Network, каб мець магчымасць працягваць гуляць у Helldivers 2, якую яны набылі праз Steam. То бок, табе трэба зрабіць сонеўскі аккаунт кансольны дзеля таго, каб гуляць у гэту гульню на сваім ПК. Афіцыйна гэта адбываецца праз патрабаванні бяспекі, якія забяспечваюцца ў гульнях PlayStation і PlayStation Studios. Звязванне ульковых запісаў дазваляе Sony баніць гульцоў злоўжывальнікаў, а таксама дае забаненым гульцам права на апеляцыю. Нібыта гэта ўсё робіцца дзеля таго, каб вам было зручней атрымаць бан ці пазбавіцца гэтага бана. Sony піша, што яна зрабіла б гэта пры запуску гульні, калі гэта было ў лютым гэтага года, але праз тэхнічныя праблемы мы дазволілі патрабаванням прывязкі ульковых запісаў Steam да ульковага запісу PlayStation Network быць часова неабавязковымі. Гэты льготны перыяд зараз скончыцца. Цяперашнім гульцам у папулярны кааператыўны шутер трэба будзе падключаць свае ульковыя запісы Steam да ульковага запісу PSN, пачынаючы з 30 мая, з апошнім тэрмінам 4 чэрвеня. Новыя гульцы павінны будуць падключаць аккаунты з панядзелка 6 мая. То бок, у вас не атрымаецца згуляць у гульню, калі вы проста не завядзеце сабе гэты аккаунт. Мы разумеем, што хоць гэта можа выклікаць нязручнасці для некаторых з вас, гэты крок дапаможа нам працягваць будаваць супольнасць, часткай якой вы ўсе ганарыцеся, кажа Sony ў сваім афіцыяльным блогу. Reddit гульні тым часам проста ўзарваўся раз'юшанымі, мякка кажучы, раз'юшанымі пастамі, таму што, ну, гэта даволі нечакана. А таксама, як я ўжо заўважыў, аднакі гульнены проста ператварыліся ў сметніцу. Чаму такая рэакцыя? Як ты думаеш? Гэта, як мне падаецца, усё то з чымсьці гэта звязана з усімі гэтымі дадатковымі, як яны завуцца, не дадатковымі, а лончерамі. Карацей, калі у кожнай гульні, апроч таго, што ты праз Steam запускаеш, табе яшчэ даводзіцца заходзіць у нейкі лончер гульні. Часта гэта лончер створаны выдаўцом, у якім будуць усе іншыя гульні там адлюстроўвацца, дзе у гэтым жа лончеры ты штосьці можаш купіць. Для іх гэта, зразумела, зручна і карысна. І вось такая практыка, калі табе кажуць у гульні, якую ты набыў некалькі месяцаў таму, што ты не зможаш у яе гуляць праз пару дзён,
таму што табе таму што у цябе няма гэтага аккаунта. А каб зрабіць гэты аккаунт, галоўнае з-за чаго зараз многія пакутаюць, гэта тое, што PlayStation Network і сервісы PlayStation афіцыйна у большасці краінаў свету яны проста лічацца недаступнымі. Ты можаш, нягледзячы на тое, дзе б ты ў якой краіне не знаходзіўся, завесці сабе гэты PlayStation Network аккаунт. Але іншая справа, што афіцыйна гэта ўсё не працуе. У Беларусі няма беларускага PSN, у ўсходняй Еўропе, у Афрыцы няма, на Філіпінах, у Кітаі. І самае праблемнае ва ўсім гэтым, што калі пакуль ніякіх санкцый за тое, што ты з краіны, дзе адсутнічае вось гэты PSN, гуляеш у PlayStation, нейкія сервісы, гэтыя самыя серверныя гульні, мультиплеерныя, то ў нейкі момант можа здарыцца, а можа не здарыцца, што пачнуць проста блакаваць, баніць такіх людзей за тое, што яны умоўна карыстаюцца сервісам, які там не прадстаўлены на тэрыторыі гэтай краіны. Нібыта, як бы гэта патлумачыць, умоўна няма PlayStation Store. Калі раней была такая магчымасць, карацей, на Xbox ты мог прадставіцца грамадзянінам Аргентыны, нібыта ты там жывеш, і беларускай картачкай расплаціцца ў гэтым сторы, і табе за гэта нічога не было. Набываў гульні значна танней, чым яны каштавалі ва ўсім свеце, і добра пачуваўся. А потым у нейкі момант Xbox такую магчымасць заблакавала, пачала блакаваць карты, якімі ты гэта аплочваеш. Там трэба было нейкі перыяд чакаць, пакуль цябе гэты аўтаматычны бан пройдзе, але закрыла магчымасць вось карыстацца гэтымі рэгіянальнымі цэнамі. Ёсць верагоднасць, што шмат хто з гульцоў яны перажываюць, што такое ж штосьці падобнае можа здарыцца ў выпадку з PSN, што проста твой аккаунт у нейкі момант заблакуюць, таму што ты з недазволенай краіны зайшоў на сервісы PlayStation. Вось гэта асноўны, калі так агулам апісваць. Не, калі прыслухацца, то сапраўды гэта нейкая такая хреноватая ситуация, потому что человек, по сутнасці, ён заходзіць у Steam, ён зуб не ведае пра існаванне ні PSN, ні Sony PlayStation, нічога. Ён набывае сабе гульню, гуляе, а потым кажа, табе трэба далучыцца да хрэні, якая ў тваёй краіне не працуе. Інакш ты не зможаш гуляць. Ты такі задаешся пытанне, пачакаць, ты ж заплаціў $40 Steam. Я набыў сабе гульню, чаму вы мне зараз... калі так, з такого боку паглядзіць, сапраўды гучыць неяк не вельмі нормально. Канешне, калі яны не будуць лютаваць і не будуць караць за пірацкія PSN, гэта ўсё, і дадуць магчымасць усім ствараць гэтыя самыя аккаунты на лёгкую, хаця бы просто, ведаеш, якім-небудзь офлайн рэжыме, просто каб яна, вісіць, што ёсць, ты недзе падлучыўся, ты не можаш там нічога набываць, нічога там рабіць, але ты, як бы, нібыта там лічышся. Можа, толькі тады так. А так, сапраўды, нешта гучыць не вельмі добра. Я думаю, спачатку, што праблема простая, што я не моцна разбіраюся, тому што Helldivers я моцна не гуляў, але ведаю, конечно, што шмат зараз людзей гуляе. І навіну гэту не чытаў, але я думаю, што справа ў тым, што людзі проста абураны, што зноў трэба нешта кудысьці там ісці торкнуць. У краінах першага свету гэтага залатога мільярда якраз такі гэтым большасці абураныя, што ім прыйдзецца... у іх гэта праблем не павінна быць па логіцы. Так, па логіцы не павінна, але з іншага боку, нашыя свабоды парушаюцца, тут нам забараняюць... Прычым гульні, у якой б'юцца за дэмакратыю. Не толькі па ўсей планеце, а яшчэ і на іншых. Так што гэта супярэчнасць у нейкую уваходзіць. Так, даволі незвычайна. І крацей так, там заўважылі яшчэ такую сітуацыю, што калі раней у факе PlayStation.com на сайце PlayStation было напісана, што лагініцца ў аккаунт PSN гэта на гульнях PlayStation на ПК гэта апцыянальная рэч, то цяпер пішуць, што
калі распачаўся гэты скандал, то адрэдагавалі гэтую старонку і пішуць, што тыпу некаторыя гульні могуць патрабаваць тое, каб ты залагініўся у гэты PSN. І тут, канешне, узнікае крыху такая неспадзяванка у тым, што ты купіў і гуляеш ужо некалькі месяцаў. І тут табе кажуць, што а цяпер ты павінен яшчэ некуды залагініцца, каб мы маглі цябе адсочваць і разумець, хто ты такі ўвогуле. Каб там праз некалькі месяцаў ты не ў зуб нагой, ты просто хочаш працягваць гуляць у гэтую гульню, табе тут нейкія прапановы пад пагрозай таго, што табе забароняць далей гуляць у гэту гульню, ты павінен так, я не аматар такіх. Я чалавек, які прытрымліваецца ідэй таго, што ёсць дамоўленасці, і гэтых дамоўленасцей трэба прытрымлівацца, падабаюцца на табе ці не. Але я не люблю, калі гэтыя умовы змяняюцца пасля ўжо. Ведаеш, што ты ўжо ўсё, табе прапанавалі гульню $40, ўсё, заплаціў, гуляй, усё. А тут цябе ставяць яшчэ перад нейкім выбарам, нешта ты там можаш зарыгацца, а можаш не зарыгацца, так а што мне рабіць з маімі $40? Хто мне іх верне, ці што? Як гэта будзе? Ну так, там людзі спрабавалі разумееш, як заўсёды вось гэтыя хвалі хайпа ці нейкай несправядлівасці, калі адбываюцца, геймеры, яны першыя, якія проста ідуць у максімальныя крайнасці. І зараз шмат хто спрабаваў зрабіць рэфанд, таму што змяніліся умовы таго, як яны могуць гуляць. Зразумела, што ніхто ім гэта рэфанда, іх проста аўтаматычна сістэма выкінула, таму што прайшло, зразумела, больш за 2 гадзіны, таму ніхто не дазволіў рабіць гэтых рэфандаў. Таму вось такія праблемы. Ні я, ні Рудзі у Helldivers не гулялі. Я збіраюся пагуляць, калі ў мяне з'яўляецца персанальны камплюкстер. Спадзяюся, што праблема з тым, што я залагінюся пад сваім PSN-ам, пад нейкім PSN, у мяне ён, дарэчы, ёсць, у мяне ж плойка была некалі, то нічога страшнага не адбудзецца, і ўсё так жа можна будзе атрымоўваць асалоду ад гэтай гульні. Адзіны, ведаеш, што яшчэ, канешне же, мы, як аматары розных гэтых фольга-капелюшных гісторый, есть подозрение, што просто PlayStation такія, так, як бы нам перавесці сабе ў плюс такую, я думаю, гульню, якую мы прабаёндалі. Што яна, гуляе шмат людзей, а мы ад гэтага не атрымліваем ніякай карысці. Так, і вось зараз аккаунтаў нагенерыруем. Зараз там, у нас ёсць план, палачная сістэма, нам трэба 100 000 аккаунтаў новых у год, і мы атрымаем прэмію. Давайте ўсіх прымусім, тых, хто гуляе ў нашай гульні, хоць якім чынам датычныя да PlayStation, прымусім рэгістравацца ў нас. Все такі, цудоўная ідэя, а прэмію падзелім. Вось і на гэтым усё і скончыцца. Так што паглядзім. Паглядзім, што з гэтага атрымаецца, а пакуль давай крыху вернемся ў нашых шоу-нотах, у нашых спісах і пагаворам пра... Чаму зноўку на ютубе гук апынуўся ўключаны, не разумею. І пагаворам пра яшчэ адну прыблуду штучнага інтэлекта, якая завецца Rabbit R1. Мы з табой абмяркоўвалі, зноўку з намі Маркус Браунлі, амерыканскі блогер. Друг наш. Пастаўшчык інфы для відзіка. Трэба яму напісаць, падзякаваць. Займіся гэтым, калі ласка. Окей. Гэтым разам ён аглядаў Rabbit R1, і гэта адна з тых прыблудаў, якую прадэманстравалі ўпершыню на CES, калі я не памыляюся, гэта Consumer Electronic Show, якое праходзіць у Лас-Вегасе, чуть не сказаў, не ў Вегасе, што вспомніў, што яшчэ пакуль апакаліпсіс не наступіў. Вось, і гэта такі прыгожы, вельмі яскравы дэвайс з маленькім экранчыкам, і ў гэтым дэвайсе убудаваны штучны інтэлект, памочнік, які павінен табе чымсьці дапамагаць, адказваць на твае пытанні, заказваць табе таксі ці дастаўку ежы.
уключаць музыку на Spotify, калі ты пра гэта папросіш, таксама праз галасавы інтэрфейс. Ну тут ёсць, дарэчы, і звычайны UI графічныя, але гэта не галоўная фішка, на якую рабілі упор стваральнікі Rabbit R1. І ўжо ўсе, хто мог, толькі аглядзелі гэты Rabbit R1. І, на жаль, ён апынуўся, лічы, што яшчэ горшым, чым мінулы Human AI Pin, які мы таксама з табой ўжо абмяркоўвалі. Яшчэ адзін памочнік у штучным інтэлекце. Памочнік, пра якога мы не прасілі, называецца. Ну так, і вельмі дрэнныя водгукі на гэты дэвайс, таму што ён проста у большасці выпадкаў ён проста не выконвае некую сваю працу, тое мінімальнае, што ад яго патрабуецца. Адзін з журналістаў, я там чытаў, ён калі ты фатаграфіруеш штосьці на гэтую прыблуду, то можаш нібыта спрасіць, што гэта, што перада мной, і яна табе раскажа, што ты там трымаеш у руцэ, ці што ты там бачыш, ці дзе ты знаходзішся. І так ён фатаграфаваў Дарыта, такія трохвугольная ежа, прыкуска. І заўсёды гэты Rabbit R1 яму казаў, што гэта така, зусім іншая ежа. І так ён і не змог ад яго дабіцца нейкай праўды. І мне гэта нагадала, ну і такіх памылак вельмі шмат, яны значныя, часам, як вось зараз гэта дэманструецца, гэта зусім іншы. Тут напісана, што гэта Swiss cheese plant нейкі, але гэта кафейнае дрэва, і нават далёкі, пэўна, ад усіх гэтых раслін чалавек будзе ведаць, што гэта ўсё ж такі кофе. Вось. Але штучны інтэлект гэтага не ведае, і ў шмат якіх выпадках ён памыляецца. І мне гэта нагадала, я не ведаю, ці глядзеў ты серыял «Кремниевая долина»? Ці чуў што-нибудь пра такое, не? І там... Пра даліну, канешне, чуў, а пра серыял не чуў. Нават. Не, чуў, ты нешта пра яго гаварыў ужо, падаецца. Так, гэта вельмі круты серыял пра айцішнікаў у Сіліконавай даліне. Ён вельмі смешны, там здымаецца Цзань Ян, так, як Янг, здаецца, так. Так, вось гэта вядомы такі амерыканскі комік, якога, дарэчы, Вожык любіць перакладваць. Ён у ім здымаўся, і ён у этого Цзань Янга ён жыў разам з вось гэтым мужчынай у яго доме. Гэта быў нібыта стартап-хаб, стартап-камбінатар, інкубатар, у якім розныя айцішнікі рабілі свае нейкія там праграмы. І гэты Цзань Янг рабіў праграму, якая умела распазнаваць ежу. Калі ты даеш фотаздымак ежы, яна умела яго распазнаваць. Але яна распазнавала толькі ці гэта хот-дог, ці гэта не хот-дог. То бок, калі гэта быў здымак хот-дога, яна казала, гэта хот-дог. Калі гэта быў сабака, яна казала, гэта не хот-дог. І так з усімі астатнімі здымкамі гэта такім чынам працавала. Потым, дарэчы, ўсё ж такі гэты стартап выстраліў, таму што яму знайшлі прымяненне ў розных чат-рулетках для таго, каб баніць людзей, якія свае пісюны ў камеру савалі падчас размовы. Ўсё ж такі апынулася карыснай гэта напрацоўка. І вось менавіта Rabbit R1 і увогуле ўсе гэтыя штучныя інтэлекты, якія вельмі шмат блюзняць, яны мне нагадваюць гэты серыял, таму што там таксама было пра вось такого кшталту бязгуздыя, непатрэбныя рэчы часта, якія у гэтым свеце інвестараў, галоўнае, каб гэта было нешта хайповае, такое цікавае, на чым умоўна можна нават не зарабіць, а проста да якога можна, на які можна атрымаць бясплатныя грошы, і гэтыя грошы затым нейкім чынам цёпла на душы робіцца, калі я чую, гэта бясплатныя грошы. Ну, так. Вось. І у гэтага Рэбіта ўсё вельмі дрэнна, як я ўжо казаў, выніку з гэтым са зрокам усё дрэнна, але ён жа яшчэ падаваўся як
памочнік са штучным інтэлектам, які Large Action Model. Калі звычайна ўсе гэтыя чат GPT гэта LLM, Large Language Model, яны працуюць з тэкстамі, перапрацоўваюць тэксты, нешта на аснове гэтых тэкстаў робяць, ствараюць контент умоўна, то Rabbit R1 ён падаваўся як такі дэвайс, які тэксты перапрацоўвае ў экшн, у нейкія дзеянні. І там, прынамсі, павінна была быць нейкая інтэграцыя з сервісамі таксі Uber і замовы ежы DoorDash, але праз тое, што я чытаў на The Verge, у першых людзей, хто гэтым карыстаўся, яны проста не змаглі прымусіць гэтую прыладу штосьці заказаць ці выклікаць таксі. Заўсёды нейкія там праблемы ўзнікалі, нейкія памылкі выскоквалі, і так нічога добрага не дамагліся. Таксама тут нібыта ёсць інтэграцыя з Spotify, але калі ты размаўляеш з этой прыладай, яна не заўсёды разумее, што ты хочаш насамрэч. Ты там можаш папрасіць уключыць плейліст свой нейкі канкрэтны, як ён у цябе называецца, але яна пачне шукаць нейкую песню, якая так называецца, і замест плейліста яна табе ўключае песню ці проста нейкага выканаўцу па гэтай песні. Карацей, вельмі часта дапускае вось такія бленды, вось такія памылкі. І што яшчэ больш такое цікавае і што выклікае ўжо, як бы гэта сказаць, выклікае спрэчкі пра тое, ці патрэбныя ўвогуле прылады такія. Таму што апынулася, што Rabbit R1 па сутнасці сваёй гэта Android праграма. Праграма на Android, якая асноўны экран якой вось тут паставіць проста сабе на тэлефон і будзе ўсё тое ж самае. Так, таму што умоўна гэта абалонка нейкая андроідаўская на вось гэтым непасрэдным дэвайсе. Але ты можаш, дарэчы, хтосьці так зрабіў, проста нейкім чынам выдралі APK-шку гэтага файла, гэтай Rabbit OS, як яны яе называлі, і усталявалі на Pixel 6, здаецца, і нават вялікая частка з функцый, з якімі працуе Rabbit R1, яна апынулася працавітай і на смартфоне. То бок гэта Android. Карацей, гэта не... То, як мы ўжо гаварылі пра тое, што спачатку працэс эвалюцыйны тэхналагічны ішоў да збірання ўсяго ў адно, то бок там розныя прылады, якімі мы карысталіся да таго, як прыдумалі, вынайшлі смартфоны, там розныя калькулятары, гадзіннікі і розныя рэчы, якімі мы карысталіся, іх сабралі ў адным месцы. Все. І гэта стала карысна. Тыпу, у цябе ёсць смартфон, у ім ёсць усё, калькулятары, гадзіннікі і ўсё астатняе. А цяпер наадварот, каб далей нічого прыдумаць не можам, таму будзем што? Правильно, разбіраць узад. Зноў будзем вылучаць гадзіннікі, будзем вылучаць калькулятары, розныя АПК-шкі, праграмы, ўсё ў асобныя прылады. Ну, цікавая думка. Сапраўды. Пайшло на разборку. Вось, і паміж гэтымі ўсімі... Ну, гэты інфаповад, ён, зразумела ж, справакаваў размову пра тое, ці патрэбна ўвогуле гэта ў якасці асобнай прылады нейкай. Чаму не зрабіць адразу праграму на тэлефоне? З іншага боку, і тут даволі складана нейкім чынам гэта ўсё прывесці да такой нейкай канкрэтнага адказу, таму што канкрэтнага адказу ні ў кога па-добраму няма. Усіх ён будзе нейкі свой, але карацей, яны маглі зрабіць праграму для смартфона. Хутчэй за ўсё, яна бы атрымала менш грошай на тое, каб стварыцца. Гэта прыблуда каштуе $200, вы бы хутчэй за ўсё заплацілі менш за тое, каб ёй карыстацца, хаця, зразумела, гэта ўсё было па падпісцы. Але з іншага боку, у вас бы ў руках не было вось такога прыкольнага дэвайса за $200, нечага зусім незвычайнага і новага, даволі таннага, даволі прышпільнага. Зразумела, яно не працуе, але вось як тэхнаэнтузіаст мне падабаецца, як гэта ўсё выглядае, як гэта ўсё зроблена. Яно мне чымсьці нагадвае, не ведаю, гэтыя CD ці касетныя плееры Sony, якія існавалі даўным-даўно.
прыкольнае пачуццё таго, што ты трымаеш некую тэхніку ў руках і ты можаш з ёй узаемадзейнічаць. Таму што тэлефоны, па праўдзе кажучы, крыху падзадзяўблі, яны ўсе аднолькавыя, яны амаль што нічым не адрозніваюцца. А калі вось ёсць такі dedicated девайс, які вось пад канкрэтную некую там твою задачу. Тыпу ты хочаш сказаць, што, напрыклад, калі ты браў свой сідзюк калісьці, то ты адчуваў, што зараз я буду слухаць музыку. Ты адчуваў вайбы таго, што зараз будзе музыка. І вось ты ў руках трымаеш музыку, вось дыск, вось музыка, і ты апранаеш наушнікі, і ўсё, і ты як бы ўвесь у музыцы. А зараз ты можаш любы момант вось гаварыў, там глядзеў на гадзіннік, сядзеў у інтэрнэце, націснуў кнопку, у цябе пайшла музыка, і нібыта губляецца вось гэты увесь вайб. Ну так. Вайп, вось калькулятары. Ты ўспомні, якія былі раней гадзіннікі з калькулятарамі. Класная штука была, калі ты мог адкінуць гэты умоўна экран. Для багатых. У вас там такое было у Вашмяна? Нават не Вашмяна, гэта яшчэ глыбей у вёсцы было. Я не памятаю, адкуль гэты гадзіннік быў і чый ён быў, але гэта было вельмі смешна. Я ця зразумеў. Слухай, у мяне, дарэчы, пытанне цікавае. Ну, можа быць цікавае. Я лявша. Я гляджу, што гэта прыблуда мае адзін экран з гэтага боку і клавіша справа. Я падумаў, што я спачатку хацеў сказаць, ладно, не для ляўшы. Потым думаю, так, пачакай, я лявша, але я таксама тэлефон трымаю ў правай руцэ і карыстаюся правай рукой. Ты ж таксама правай рукой, правильно? Ну так. То есть ты правша, ты ўсё ў правай руке у руцэ трымаеш, я лявша, таксама тэлефон трымаю ў правай руцэ і ўсё раблю правай рукой. То бок гэту прыблуду я таксама бы браў у правую руку. Але ў мяне ўзнікла пытанне для нашых гледачоў, хто сярод вас лявша і хто з вас карыстаецца смартфонам у левай руцэ. То бок гэта думка больш да таго, што мы лявшы ўзялі тэлефоны ў правыя рукі. Простое, што ўсе, мы бачылі і ўсе, як бы ўсе бралі ў правую, таму што ўсе трымалі ў правай руцэ. Як гэта працавала? Вось мне проста цікава, як мы да гэтага прыйшлі, ці можа гэта я адзін такі прыдурачны, а ўсе лявшы нармальна. Збірайцеся, адказвайце. Прыйшоў час. Наш час прыспеў. Дайце адказ, калі ласкава, якой руцэ вы трымаеце свой смартфон. Ну, калі ім карыстаецеся, можа вы можаце ў дзвюх руках, таму што зараз уявіў, як я ў левай руцэ трымаю, мне ўсё роўна неяк незручна. Хаця пішу левай, і мышкай у левай, і ўсё. Ось, так што я да таго, што калі ў цябе ты левай рукой трымаеш дэвайсы, як табе карыстацца гэтым рэбітам? Ніяк. Ці табе трэба ім карыстацца не так, як усім, то бок табе трэба гэта колца круціць ззаду. То бок ты трымаеш у левай руцэ, паказальным пальцам ты яго агінаеш ззаду, і ззаду вось гэта колца пракручваеш. У іншы бок атрымліваецца. Карацей, нейкая дзіўная рэч. Вось, але мы, я зразумела, не набудзем. Так. Ну, прынамсі, пэўна, утлічваючы, што там за 100 000 было перадзаказаў на гэтую рэч, то, я думаю, на якім-небудзь eBay, калі вельмі захочацца, то... На eBay ім усім месца. Так. Дарэчы, я зараз проста для цікаўнасці глянуць. Хутчэй за ўсё ён тут будзе, але будзе... Калі было перадзаказаў было 100 000, я думаю, што яны свой стартап ужо адбілі. Можна з гэтымі грашыма ўцякаць. Так, іх не хвалююць ні агляды ў Ютубе, не то, як яна там працуе, ні падтрымка, ні нічога. Дарэчы, 96... ну гэта аукцыён, добра. Ну яшчэ і шыпінг $30 з United States. Ну, можна, калі хочаш, вось за $700 можаш купіць. За 200 не хочу, за 800 давай, глядзіце. Так, карацей, можна знайсці, калі вельмі хочацца, але это будзе каштаваць ужо, зразумела, не $200, як гэта было першапачаткова. Добра, давай такая каротенькая зусім навіна. Калі ты памятаеш, я ў свой час расказваў пра браузер Arc, якім я карыстаюся, пачаў карыстацца на... Там шмат каму спадабаўся ў каментарях, я памятаю. Ну, не шмат, я розныя там меркаванні чытаў, таму што, сапраўды, ён не для ўсіх. Асабліва вось гэтая панель бакавая, якая шмат месца з'ядае. Чамусьці для людзей гэта выглядае нязручна. А ўлічваючы, якія зараз вялікія маніторы
па праўдзе кажучы, вось гэтыя Ён недзе там будзе злева, там далёка-далёка, ты нават не ўбачыш у тым краі манітора гэту панельку. Вось Arc выйшаў на Windows цяперка. Гэта добрая навіна, таму што якраз у меня з'явіцца камплюктер на Windows і пэўна я таксама буду Усё, бачыш, карыстацца усё Арком. складваецца табе як трэба. Усё ў адно склад. І новы камплюктер, і Arc выйшаў, і гэта ўсе гульні на... Ой. Вось таму калі у вас былі думкі пра тое, каб яго паспрабаваць гэты Arc, але не было магчымасці, таму што вы працуеце за віндой, то цяпер вы можете гэта зрабіць, можете скарыстацца, паглядзець, як гэта ўсё працуе. Даволі цікавы, незвычайны браузер з вялікай колькасцю прастранства, усякіх прастораў умоўных, якія вы можете падзяліць і там нейкія свае спасылачкі пакідаць. Карацей, карыстайцеся, можа вам спадабаецца на віндзе. Я сам не бачыў, як ён на віндзе ужывую выглядае, пагляжу. Што цікава, яны ж, гэтыя хлопцы, у першы раз, дакладней так, яны у першую чаргу рабілі гэты браузер для macOS, і зразумела ж пісалі нейкую частку на Свифте. Гэта мова праграмавання ад Apple, на якой ты пішаш праграмы пад iOS, там macOS, VisionOS, WatchOS, карацей, пад усе гэтыя осы. І значная частка, зразумела ж, Арка напісана, яго бэкэнд, як гэта ўсё працуе, яна напісана на Свифте, і яны змаглі трансляваць гэты код, нават не трансляваць, яны яго просто перанеслі на вінду, і ён працягнуў тут працаваць. Яны апісвалі, як гэта ўсё працуе, то бок у іх бэкэнд яны лічаць, што амаль што нічога не перапісвалі, яны ўзялі просто макосаўскі, а зверху напісалі вось гэты віндовыя стылі, віндовы UI. У іх дзесьці на гітхабе, здаецца, быў расповед пра тое, як яны гэта ўсё зрабілі. Гэта ўсё цікава, але ўжо зразумела, калі вас такія менавіта крос-платформенная распрацоўка паміж макам і віндой цікавіць, то зверніце ўвагу, пачытайце. Гучыць неймаверна цікава просто. Я нічога не зразумеў, але вельмі цікава. Добра, я на сваей оперы сяджу гадоў 15, напэўна, і нормально себе адчуваю. Я яе прадаў, калі яна ўжо не тая, што была. Ты прадаў оперу? Так ты ёю валодаў. Окей. Яны кітайцам прадаліся самі, так што гэта іх праблемы. Я думаю, што іншы раз яно ў мяне на кітайскую пераходзіць. Слухай. Такая мяккая кітаізацыя адбываецца праз оперу. Так, што будзеш уже па тэхніцы? Давай крыху пра тэхніку паговорам пра наступны Switch, які будзе звацца Switch 2, пэўна. Не ведаю, як ён будзе звацца, конечно, ніхто не ведае, як это ўсё будзе. Які павінен выйсці дзесьці на пачатку 2021 года, хутчэй за ўсё ў першым квартале. Павінен быў, здаецца, выйсці нават у гэтым годзе, але выхад адклалі, каб распрацоўшчыкі лепш падрыхтаваліся, больш нейкіх эксклюзіваў падрыхтавалі для наступнага Switcha. І рэгулярна з'яўляюцца нейкія чуткі пра тое, якім ён будзе. Гэта ўсё вельмі цікава чытаць, і ўсе гэтыя чуткі пакуль што абнадзейваюць. У прынцыпе, яны добрыя, таму што згодна з новымі, пераемнік Switch будзе кансерватыўнай эвалюцыяй цяперашніх мадэляў. Больш падобна на вытанчаную мадэль Pro, тую, якую прарочылі яшчэ з 2019 года, што будзе нейкі Switch Pro, але, на жаль, які так і не здарыўся. У сістэме будзе экран на 1080p раздзяляльнасцю. А Full HD у Switcha зараз сколькі? 720? 720p максімум. Ну, на такім маленькім экранчыке гэта, у прынцыпе, 720p дастаткова. Вось, 1080p... Не, яно дастаткова, але Full HD ўсё ж таки, я думаю, што розніца будзе. Ну, конечно. Але і 720. Улічваючы, што экран крыху ў большым стане таксама, то гэта добрая навіна. Таксама кажуць, што Switch другі, ён будзе
цалкам backward compatible, то бок са зваротнай сумяшчальнасцю. Ён зможа запускаць як лічбавыя гульні, якія ў вас ёсць на вашым аккаунце Nintendo, ужо купленыя для першага свіча. Ён таксама зможа запускаць і гульні з картрыджаў для першага свіча. Вось, можна будзе ўставіць усю вашу калекцыю, якая у вас ёсць у новы свіч, і гуляцца ў яе ўжо там на больш, хутчэй за ўсё, магутнай кансолі, чым гэта ёсць цяпер. Вось, прытым зразумела, што картрыджы для новага свіча іх зробяць крыху фізічна нейкімі іншымі дзеля таго, каб вы не упхнулі іх у свой стары свіч, таму што хутчэй за ўсё яны не будуць падтрымлівацца, але каб вы там не накасячылі, там фізічна зробяць іх крыху адрознымі ад старых картрыджаў. Вось. Што яшчэ кажуць? Кажуць пра новыя джойконы. Яны будуць мець некалькі дадатковых кнопак. Дзе гэта было? Дзесьці вот тут, здаецца, гэта было. Это вось джойконы. Так, нет, не тут все ж таки. Это было вось тут. Некалькі кнопак. Кажуць, што... Так, ззаду з'явяцца кнопкі? Так, вось пад гэтым... На кожным з джойконаў пад кнопкамі ZL, ZR, якія гэта куркі, якія звычайна бываюць, пад нізам у іх з'явяцца яшчэ нейкія дадатковыя кнопкі. Таксама нейкая дадатковая кнопка з'явіцца вось тут пад кнопкай Home, якая зараз ёсць на свічы. Чым могуць быць абумоўленыя неабходнасць у такіх новых кнопках, зразумела ж, ніхто не ведае, таму што ніхто не ведае, чым у прынцыпе будзе другі свіч, але Nintendo яны у кожнай новай сваёй кансолі спрабуюць стварыць і новы карыстальніцкі досвед для геймераў. Не проста, каб гэта было, ведаеш, як у выпадку з PlayStation і Xbox'ам. Ну, дарэчы, з PlayStation тут не зусім правільна, таму што ў іх ўсё ж такі з'явіліся гэтыя адаптыўныя трыггеры, ці як яны там завуцца, якія могуць сімуляваць куркі ці яшчэ што-небудзь. Ты пра DualSense маеш на ўвазе? Так. Што я сказаў? Не, ну, я удакладніў проста. Вось, і Nintendo, яна заўсёды з кожнай новай кансолю спрабуе нейкі такі незвычайны экспірыенс, нават на ўзроўні дотыку, каб ты атрымаў, што гэта будзе гуляцца крыху па-іншаму, чым гэта было на папярэднім пакаленні. Зрабіць, і хутчэй за ўсё гэтыя кнопкі менавіта для чагосьці такога і павінны будуць працаваць. Вось, што яшчэ з цікавосткі, апошняе, што я чытаў, што нейкім чынам усе гэтыя джойконы будуць з дапамогай магнітаў прыладжвацца да кансолі. Як гэта будзе выглядаць, халера яго ведае. Магчыма, вось так, што тут будзе проста ніякіх умоўна гэтых перагародак, стыкаў. Так. Яны типа у паветры будзе літаваць паміж джойконамі. Ну, карацей, штосьці будзе, што будзе, халера яго ведае. Я думаю, што больш чутак мы пачуем ужо зусім хутка, дзесьці нават восенню. І, магчыма, нават будзе зліў такі вялікі гэтай кансолі. Мы пабачым сапраўды, што гэта будзе. Але пакуль што, вось, жывем толькі чуткамі. Для мяне Switch гэта, пэўна, самая незвычайная гульнявы досвед, які атрымоўваў за паследнія гады з таго моманту, калі ўпершыню ў прынцыпе набыў ПК. Гэта вельмі цікавая кансоль, на якой ёсць вельмі незвычайная гульня ад самой Nintendo, якія сапраўды дораць табе нейкі незвычайны экспірыенс. Таму для мяне гэта, зразумела, у 2025 годзе будзе Instant Buy. Невядома, конечно, колькі гэта ўсё будзе каштаваць. Хутчэй за ўсё даражэй, чым цяперашнія свічы, але, ну, ёсць надзея, што яно будзе таго вартае, таму што гэта будзе і больш моцная кансоль, і там крос-платформу хутчэй за ўсё нейкую ўсё ж такі завязуць, тую ж Call of Duty, каб ты ўжо не толькі ва ўсялякую індзюшаціну граўся на сваім свічы. Таму будзем спадзявацца на лепшае і чакаць праз годзік, якім жа будзе гэты Switch па выніку.
Слухай, як ты лічыш паговорыць хочаш пра Fallout 4 і Next Gen Update? Я б крыху перадыхнуў. Давай, конечно. Это самое, там, видосик, это от Digital Foundry, мы их уже не раз згадывали, я у новинах их частенько згадываю, это товарищи, якія сур'ёзна займаюцца розныя тэхнічным аглядам гульняў. Ты новинок і старых, ну, часцей, конечно, за новинки бяруцца і глядзяць, наколькі яна працуе на розных платформах, што там з раздзяляльнасцю, з якасцю, з фепісамі, з заяўленымі і з тымі, якія па сапраўднасці. Вось, значит, у нас же нядаўна для Fallout 4 на хвалі, ну, распрацоўвалі, конечно, не на хвалі, але на хвалі хайпу, хвалі зацікаўленасці да серыі выпустили Next Gen патч до Fallout 4 на ПК-версию, на Xbox, на PlayStation, ну, зразумела, что на все основные платформы. И Digital Foundry поглядели, что они там понадавали, что они так долго рабілі, что они, в принципе, дадали, и что з гэтага ўсяго працуе. Дык вось, эксперт з Digital Foundry назваў патч для Fallout 4 на ПК вялікім расчараваннем адразу па некалькіх прычынах. У гульні з'явілася афіцыйная падтрымка ультрашырокіх дысплеяў, але яе рэалізавалі некарэктна. Элементы інтэрфейсу расцягваюцца замест таго, каб маштабавацца. Ну і гэта насамрэч хрень нейкая. А ў некаторых меню можна ўбачыць візуальны дэфект. Я там бачыў, справді ёсць моманты, дзе звычайно Fallout 4 знизу, там дзе выбор, што рабіць. Вось гэтыя, напрыклад, тут пры шырокім фармаце бачна, што вось гэта ніжняя зялёная полоска, яна расцягнулася, яна просто расцягнулася у бакі, замест таго, каб павялічыцца ці нешта такое. У шырокафарматным маніторы яны просто іх расцягнулі. Ну, як бы, гэта, безумоўна, гэта не вельмі. Ну, гэта так ўзровень AAA студыі. Так, але ўзровень Bethesdy, конечно ж. Так. Таксама перасталі працаваць, ну, мы уже гэта агучвалі, што перасталі працаваць некаторыя папулярныя моды, ну, і дзіўна, што пры гэтым абнаўленне не вырашыла тыя праблемы, якія былі ў гульні яшчэ з рэлізам, якія і моды, якія выпраўлялі гэтыя праблемы. То вельмі дзіўная сітуацыя атрымалася, што моды, якія дапамагаюць зрабіцца лепей, яны зараз не могуць працаваць, але пры гэтым афіцыйна гэтыя же праблемы Fallout не вырашыла. То бок неяк дзіўна неяк атрымалася. Так что Fallout 4, напрыклад, там по-ранейшаму можа вылятаць і на канкрэтных відэакартках, на канкрэтных нейкіх сітуацыях. Там ёсць вядомы такі прыкол, што на GeForce RTX-ах з-за графічнай налады, якая называецца аскепкі ад стрэлаў, она звычайна вылятала. Потым забыўшы мод, праблема гэта вырашылася, моды перасталі працаваць, яна зноў вылятае. Цудоўна. Максімальная частота кадраў Fallout 4 па змаўчанні складае 60 кадраў у секунду. Павялічыць гэты паказчык без модаў, як і раней, гэта немагчыма. Всё, зноў-такі моды раней гэта дапамагалі рабіць. Ніякіх візуальных або тэхнічных паляпшэнняў у Fallout 4 на ПК не адбылося. Вось табе, карацей, і ўсе абнаўленні, але гэта датычыцца ПК. На Xbox там не лепш сітуацыя. На Xbox серыі ў Next Gen версіі Fallout 4 не працуе рэжым якасці. То бок яна, як бы ён ёсць, але ён не працуе. Па словах Моргана, гэта чалавек з Digital Foundry, пры пераключэнні графічных рэжымаў нічога не адбываецца. Тады, ну, то бок, ён тыпу як якасць, а ёсць прадукцыйнасць, і яны аднолькавыя паказваюць усе это самыя вынікі, аднолькавую працу паказваюць. Прычым, што на PS5 гэтыя налады працуюць карэктна. То бок, нешта з Xbox'амі. Зноў. Ці ўжо просто Bethesdy. Яны ж там паміраюць уже, это Xbox, уже хрызы, можна нічога не рабіць і не замарачвацца. Значит, параўнанне пацвердзілі, гэта фізічнае параўнанне пацвердзілі, што на Xbox гульня не залежыць, як я ўжо сказаў, што абралі і працуе рэжыме прадукцыйнасць, які адпавядае аналагічнай наладзе на PlayStation 5. У роліку можна ўбачыць, што дэталізацыя і далёкасць прамалёўкі на PS5 у рэжыме, ну, мы ўжо не будзем шукаць гэты момант у відэа, і далёкасць прамалёўкі на PS5 у рэжыме якасць вышэй, чым на Xbox серыі ў незалежнасці ад абранага прэсета. То бок,
фізічна ўсё правяралі і звяралі. Раней у Bethesda паведамілі, што рэжым якасць на Series не зламаны, а гульня нацэлена на працу ў 4К 60 фіпісаў на абодвух графічных прысетах. Аднак параўнанне паказвае на тое, што пераключальнік рэжымаў на Series не функцыянуе. Паводле апісання next-gen абнаўлення ад Bethesda працуе ў рэжыме якасць з наладамі, якія адпавядаюць ультра параметрам на ПК. Аднак параўнанне паказала, што гэта не так. На кансолях ніжэй далёкасць прамалёўкі і ценяў, якасць геаметрыі і ўзроўню дэталізацыі. Карацей, нагаварылі, што мы вам прывезлі, а прывезлі па факту нічога не падвезлі. На PlayStation 5 якасць графікі таксама не стала значна вышэйшай у параўнанні, напрыклад, з той жа версіі PS4. Адзінае, што на PS4 было абмежаванне ў 30 фіпісаў. Зараз гэта абмежаванне знялі і за конт таго, што колькасць фіпісаў падцягнулася і якасць, зразумела, на PlayStation падцягнулася, але як і з іншымі, як і з Xbox'амі, як і ПК, усё роўна там розніца такая сабе, тыпу, што нічога там моцнага і не завезлі. Вось, так што адзінае, хто мог хоць нейкія такія сур'ёзныя змяненні заўважыць, гэта Сонебой. Все астатнія нешта там можа крыху прыгажэй зрабілася, але гэта не адпавядае зусім таму, што было заяўлена. Слухай, гучыць так, нібыта яны ўвогуле рабілі гэта вельмі пахуценькаму, сапраўды на хайпе ўжо пасля таго, як выйшаў серыял. Вельмі нешта дзіўна, можа сабралі пару якіх модаў, якія больш-менш працуюць, нешта дакастылялі іх, дамалявалі, можа быць. По факце вось выпусцілі нешта зусім незразумелае. Я чамусьці думаю зараз пра Ведзьмара, які калі выпускалі таксама гэты next-gen патч, і наколькі я памятаю, там розніца была касмічная. То бок там бачна, што людзі перараблялі, папрацавалі, і там доўга працавалі, доўга гэта рабілі, доўга каманда рабіла. Я зараз не ўзгадаю, хутчэй за ўсё там таксама былі нейкія пытанні, нешта можа недзе там не так добра файна працавала, былі там, падаецца, па першым выхадзе былі праблемы якраз такі з прадукцыйнасцю, што яна занадта там пражорлівая яна там была. Але там розніца, я нават запускаў, я глядзеў, бачыў, што розніца відавочна з Ведзьмаром таго года і это самае. А тут вось як атрымалася, вось сабе і Bethesda. Так, карацей, вось такая гісторыя з гэтымі фалаутамі. Так што, але я глядзеў зноў-такі па сябрах у Steam, людзі працягваюць гуляць. Разумееш, гуляюць і ў чацвёрку запускаюць, я гляджу. Запускаюць чацвёрку. Запускалі, я бачыў, гэта Shelter запускалі. Пра Shelter. Гэта ж Fallout Shelter, хто не ведае, гэта самае пра сховішчы, сімулятар сховішча, дзе там трэба будаваць пакойчыкі, чэпзікі ходзяць, выходзяць на паверхню, можна там, і такі сімуляцыя смешная, анімацыйна, мульцяшная. І на смартфонах у Fallout Shelter, гэта мне сябра, я не правяраў, сябра сказаў, што у Fallout Shelter на смартфонах з'явіліся ўсе персанажы з серыяла. Усе это там з'явілася Shelter, сховішча Vault 33, з'явіліся і Люсі, і гэта ўсе з'явіліся як персанажы, а на ПК іх няма. То бок ён захацеў на ПК, запусціў праз Steam, запусціў сабе Fallout Shelter на комп, а там іх няма, і там іх не з'явілася. І ён патлумачыў мне гэта толькі адзіна ідэя, што проста Fallout Shelter на Android ён больш-менш можна манетызаваць. Там можна набываць лаунчбоксы за грошы, там хоць нейкая манетызацыя ідзе, а ў Steam Fallout Shelter ён цалкам бясплатны, і там няма ніякай, наколькі я памятаю, няма ніякай манетызацыі, таму туды нічога не дадалі. Нелюбімае дзіця. Вось вам і капіталізм. Зараз зноў скажуць, што я сацыяліст, ёкарны бабай. Я заўсёды гэта з іроніяй кажу. Усе ўспрымаюць гэта як чысты. А ўсе ўспрымаюць, што я проста жартам гэта. Вось так яно працуе, вось вам і Fallout, і Bethesda, і ўсе гэты шэлтары і не шэлтары, і вось вам next-gen, які нейкіх заслугоўваем. Да, нейкая гену і дадаў толькі што Геннадія ў гульню. Так.
Ну, в прынцыпе-то пра Fallout і яшчэ крыху давай з гульнявых, бо ў нас як бы небагата. Гэты Ну-ну. тыдзень нас зусім небагаты ні па гульнях, ні па тэхніках. Я нешта глядзеў, трэба ж яшчэ нешта на гульнявыя навіны пакінуць. І уже неяк у відзіку просто паказваць нейкі трэйлер новай анонса нейкай простай гульні уже неяк і не Ну, хочется, тут больш нешта хочется абмеркаваць. Вось пра Manor Lords ці Manor Lords. Мгм. Агламоўны ты наш, як правильно? Я, Manor ці наверное, Manor? Манор. Манор хутчэй, да? Manor Lord. Мясцовая шляхта. Не, як это у нас правильно на беларускую перакласці? Это як шляхта, як магнаты, пэўна, лорды, правильно? Манор, мясцовыя магнаты, не, зямельныя Зямельныя? магнаты. Ну, нешта такое, крацей. Значит, Сядзіба. О, Манор гэта сядзіба? так. Сядзіба магнатаў. Ну, добра, Мгм. хай будзе так. Дык вось, пра Manor Lords зараз такі, не скажу, што суперхіт, но гэта ўсё ж такі даволі хітовая гульня у Steam, уже яе згадвалі. Дык вось, пра патчы невялічка такія дапаўненні, пра інфармацыю у гутарцы. Я гэта дадаў, таму што я сам зараз гуляю, мне гэта цікава, вось я буду распавяду, а вам цікава вам или не, я гэта уже не ведаю. Вырашайце самі. Да, вырашаюць самі. У гутарцы з ПК Геймер, кіраўнік выдавецтва Hooded Horse. Гэта, яны, дарэчы, падаецца, Hooded Horse — это то же самае выдавецтва, што будзе і Kingdom Come Deliverance выпускаць, правильно ж? Это ж адно і тое ж. Ну, яны ж там займаюцца ўсё гэтымі ўсімі сярэднявечнымі. Я магу памыляцца, загуглі, калі мне падаецца, гэта адна і тая ж банда. Я думаў, Hooded Horse — это ты якраз такі, хто робіць всялякія стратэжкі. У іх вось тут куча іх. Чаму я думаю, што яны таксама... Не, ну, Warhorse — это ты, хто стварае. Warhorse, все. Ну, бачиш, усе коні ва ўсіх адны. Хорсы, нічого ніхто не можа прыдумаць унікальнага. Якось у гутарцы ПК Геймер, кіраўнік гэтага выдавецтва, пацвердзіў, што кампанія не разлічвала на такі поспех гульні. Пагаворка ідзе не толькі пра доходы, не толькі пра грошы, але і аб уцягнутасці супольнасці. Я думаю, што ім там такія спісы. Я ўжо гатовы спісы напісаць. Прабач, секунду, это такі горад вялікі можна пабудаваць? Да, гэта будынкі трэцяга ўзроўню, ужо тыпу самыя такія ўжо з мануфактурамі, там могуць уже і зброю рабіць, і рамеснікі заходзяцца. Але яны вельмі шмат чаго хочуць, каб існаваць. Там і элю хочам, і шмат адзення, каб было на рынку, такія ўжо сядзяць цацы. Вода ёсць, паесць ёсць, не забілі, і ад халеры не памёр у 30 ўжо добра. Ось. Пра уцягнутую супольнасць, таму што ўжо я чалавек, які звычайна не звяртае шмат увагі на розныя гэта он праскачыў праз гэта. Пра сцены ходзіць. Пра сцены ходзіць. У мяне ўжо вось такі вось маленечкі спіс, так, дзе мне тут кадар? Вось такі спіс таго, што я толькі заўважыў, што там не працуе, што я бы ўжо адправіў бы ім, каб яны звярнулі на гэта ўвагу. Але я думаю, там ёсць шмат разумнейшых, хутчэйшых за мяне на гэта справу людзей. Значит, цитата: «Калі быць до конца сумленнымі, тое, што мы ўбачылі, пераўзыходзіць усе надзеі. Ніхто не думаў, што ў гульні будзе больш адначасовых гульцоў, чым у Total War Warhammer 3. Я, дарэчы, ўсё хачу як-небудзь дайсці паглядзець, што гэта за звер. Total War Warhammer. Ты ні ў адзін не гуляў? Ну, у сэнсе, я з Total War добра ведаю, яшчэ ж, ну, это Medieval, там, з тых часоў, Total War. Але Warhammer 3 мяне цікавіць, што гэта, ну, тыпу, маштабная сеча розных там дэманаў, оркаў, што там толькі не адбываецца. Я заўсёды толькі гляджу відэа пра іх, але, ну, сам ні разу яшчэ не дайшоў. І больш, чым у цывілізацыі 6. Але ж цывілізацыя 6, наколькі я памятаю, яна горш за цывілізацыю 5, як кажуць, тыпу, мясцовая. Так што параўнаць трэба было з онлайном цывілізацыі 5. На момант іх прэм'еры 173 тысячы чалавек. Зараз я ўжо не правяраў, колькі іх там, але я думаю, што гэта пікавы онлайн, самы сапраўды рэкорд іх. Гэтага ніхто не чакаў, гэта адбылося далёка за межамі таго, на што мы маглі спадзявацца. Цяпер у яе гуляе вар'яцкая колькасць людзей. Па словах Бендера, гэта не той. І не той. Гэта не ты.
з дзвюх. Ну. Першае тыдні галоўным для стваральнікаў гульні стала тое ж стваральнікаў, гэта вельмі гучнае слово, там ўсё ж таки адзін стваральнік, і наколькі я памятаю, ён распавядаў, што ён звяртаўся за дапамогай да іншых, ну тыпу на аутсорсе, каб людзі нешта рабіць, але ён казаў, што гэта нібыта наадварот, толькі яшчэ больш часу яму трэба было на, ну як гэта ўсё менеджерыць даводзілася. Ну так, тыпу, што гэта нашмат больш часу яшчэ чым ён бы адзін сам зрабіў, але я думаю, гэта праблема часта у тых людзей, якія проста прывыклі самі ўсё рабіць, і ім цяжка пакласціся, відаць, што кагось дэлегіраваць сваю працу, праз гэта трэба прайсці, пра гэтаму трэба проста навучыцца, проста заўсёды кажуць, ну падаецца, ну ўсё, ну это ж трэба глядзець, чалавек пэўна не так зробіць, як я бы зрабіў лепш. Але гэта, калі хочаш дасягнуць нейкага больш поспеху, пэўна, трэба неяк гэта перарасці, неяк выхаваць у сабе такія рэчы. Дык вось, у першыя тыдні галоўным для стваральных гульні стала тое, як шмат гульцоў дзеляцца сваімі думкамі і ідэямі. Каманда выдаўцоў сумесна з Гжэгашам стычнем ужо рыхтуе патч, якім будзе ўлічана шмат зводгукаў. Мне вельмі цікава, я ўжо кажу так, са сваім спісам касякоў гульні, вельмі цікава, што канкрэтна яны ў першую чаргу будуць выпраўляць. Вось проста выключна нават як даследчык, вось проста паглядзець, што канкрэтна яны вылучаць як галоўнае з касякоў, усіх касякоў, якія там ёсць. Таксама раздзел Who That Horse аддзел Who That Horse патлумачыў, як зараз праходзіць праца над гульнёй. Выдавецтва прадстаўляе падтрымку супольнасці, паслугі тэсціроўшчыка, інфармацыйную падтрымку ад творца. Manor Lords атрымлівае водгукі ад супольнасці і прымае рашэнне аб тым, з якімі ідэямі ён згодзін і што будзе зроблена. Раней стычань паведамляў, што ён плануе дадаць у гульню замкі, аблогі крэпасцяў і аблогавыя машыны. Некаторыя з гэтых сістэм ужо з'яўляліся ў гульні на ранніх этапах распрацоўкі, то бок гэта не ў раннім доступе, а яшчэ раней, калі ён сам распрацоўваў, але пакуль што ў яго няма дакладных планаў таго, колькі якога кантэнту будзе дадавацца ў перыяд ранняга доступу. То бок ёсць уяўленне, што і ў яго сапраўды там нейкія вар'яцкія маштабы таго, што ён хоча зрабіць. Ну, калі гэта ўсё атрымаецца так, як ён хоча зарабіць, гэта будзе, конечно, цудоўна. Але на данным этапе я сабе замкі, сцены, гэты аблогі, я сабе не слабовата уяўляю, як гэта там будзе працаваць. Але ж, конечно, будзем чакаць. Ну, слухай, уяві замак будаваць некалькі дзесяцігоддзяў, там, колькі замак будуецца? Хутченька робіцца ці не? Не, ён там будзе хутченька будавацца. Пытанне, колькі рэсурсаў на яго трэба замаваць. Камення. Там камені, каб роўны, каб гэта ўсё прыцягнуць, гэта ж там ўсё так. Але там ёсць дысбаланс. Я зараз рыхтую гэты самы агляд, на днях ён, дарэчы, выйдзе, там, можа, заўтра, паслязаўтра. Там ёсць вось гэты дысбаланс, што спачатку гульня падаецца табе вельмі збалансаванай, што на ўсё ты, ну, нібыта ўсё працуе як механізм, сапраўды, чтобы адно збудаваць, ты задзейнічаеш рэсурсы, людзей, там, цяглавую сілу нейкую. А потым уже праз гадзін 20 гульні у цябе вёскі настолькі дысбалансаваны, што у цябе там уже грошай нейкі там 10 000, ты можаш себе дазволіць уляпіць просто што хочаш, і оно збудуецца, просто ставіш на трэцюю хуткасць, і там у цябе уже 20-30 сямей просто валандаюцца па горадзе, ходзяць без справы, таму што ну то і не трэба больш нічога рабіць, у цябе ўсё працуе. Яны просто валандаюцца. Пабудаваў сацыялізм. Ну, рэчы. Ну, вось, і калі ты, пэўна, паставіш гэты замак, колькі бы яны там рэсурсаў не захацелі, табе не будзе ніякай праблемы гэтыя рэсурсы ці вылучыць, ці там ёсць цэлая сістэма куплі, продажу на, ну, рынкі, факторыі называюцца. Ніякай будзе праблемы іх набыць, каб ты прывезлі. Адзінае, што час просто атрабуе. А ўся ж это дысбаланснасць, хутчэй за ўсё простое, што ў цябе невычарпальныя рэсурсы. Там вычарпальная большасць. Ну, дрэвы, не, таксама вычарпальна, можна, але не, там яшчэ ёсць абмежаванне, што ён намагаецца збалансаваць эканоміку, тыпу, што зразумела, што вот у цябе ёсць жалеза, там, ты з жалеза зарабіў нейкі там жалезныя гэты зліткі, і ты іх прадаеш, яны дарагія. Але калі ты зашмат прадаеш, рынок перанасычаецца, цана падае, і яна можа зваліцца да таго, што ты просто перастанеш экспартаваць яе. Вось. І зноў ж такі яна не на вычарпальныя, тое самае жалезная руда, яна вычарпальная, але ў цябе можа заявіцца, што ў цябе гэты жалезныя руды не абмежаваная колькасць, но вельмі вялікая, там, напрыклад, 1500 матэрыялаў, гэта шмат,
і пакуль ты іх усіх адтуль дастанеш, у цябе можа з'явіцца магчымасць набыць сабе, ну, не перк, ну, там же паляпшаць можна сваю вытворчасць, паляпшаць свой горад, і адзін з пунктаў можна патраціць на тое, каб зрабіць свае вось гэтыя шахты, якія канкрэтныя шахты, зрабіць бясконцамі. Вось, так бок, на іх можна, яны робяцца бясконцамі. Ну, типу, там, конечно, гэта ўсё абумоўлюецца, што вы глыбей там паглыбляецеся у глебу, глыбей паглыбляцца ў глебу, халера. Такое моцна. Шахты, і ты можаш больш адтуль даставаць. Карацей, ну, там ёсць, конечно, там, але і цікавы момант гульні, што гэта ты ўсё пачынаеш заўважаць толькі з вялікім часам, калі ты ўжо пачынаеш глыбока разбірацца, як што працуе, толькі тады ты пачынаеш заўважаць, што там палова, ну, шмат што сапраўды не працуе. А пакуль тебе маленькая вёсачка, ўсё кайфова. Ўсё прыкалдосна. Вось. Гэта пра Manor-Lord. Выдаў базы пра Manor-Lord. Добра, будзем чакаць ад цябе падрабязнага нейкага агляду. Ну, і там не супер падрабязны, я такі больш. Потому что падрабязны там, ну, там памылкі ўсе пералічваюць. Таксама ж, ну, што там просто, ну, ранні доступ, зразумела, што. Ну, зразумела, так. Ну, што ты яшчэ тут хацець ад гэта самае. Просто папярэджанне такое, што будьте асцярожнымі, не падавайцеся на заманухі. Вось, ранняга доступа. Так, ну што, ты па гульнях яшчэ што хацеў распавесці? Так, я хацеў распавесці пра дупу Пра дупу? Давай. Разладу сваркі, якая робіцца ў геймерскім камьюніці. Давай. Калі ты памятаеш, некалі мы ўжо заўважалі гэтую гульню, таму што не заўважыць яе даволі складана. Боже, я ўжо страціў, дзе трэйлер? Гаворка пра Stellar Blade, новы эксклюзіў PlayStation 5, наколькі я памятаю, ўсё ж такі это эксклюзіў, выключна на PlayStation 5, з галоўнай гераіняй, знешне прывабнай, што шмат каго не задаволіла, шмат каго задаволіла, карацей, гэта... Фу, прыгожая жанчына, фу! Так, гэта гульня павінна была стаць у цэнтры нейкага скандала па выніку, і ён адбыўся разам з рэлізам гульні. Гульня выйшла тыдзень таму на PlayStation, атрымала даволі неблагія водгукі і рэцэнзіі, але гледзячы па аглядах, яна не з'явілася чымсьці выбітным. Здаецца, было больш дыскусій якраз такі наконт нейкіх нязначных змяненняў у знешнім выглядзе гераіні, якія адбыліся ў дзень запуску з патчам першага дня, які адбыўся. Большая частка дыскусій вакол Stellar Blade была пра галоўную гераіню Еву, яе дызайн у камплекце з фізікай калыхання яе частак цела і вялікай колькасцю фан-сервіса. 26 красавіка ў дзень запуску гульні фанат Stellar Blade Марк Керн запусціў на Change.org петыцыю цэлую пад назвай Free Stellar Blade. Вызваліце Stellar Blade. Пад загалоўкам, чаму гэтая петыцыя важная, Керн сцвярджае, што Stellar Blade была падвергнута цэнзуры і што гульня цяпер з'яўляецца культурным маяком свабоды выказвання. Free Stellar Blade за лічаныя дні ўжо перавысіла сваю мэту ў 50 000 подпісаў. 50 000 чалавек лічаць, што зацэнзурылі гульню. Яна не такая, як была ў трэйлерах, і нават не такая, як была ў версіі 1.0, якая непасрэдна запісана на гульнявыя дыскі, а ў патчы там усё зламалі. І зламалі такім чынам, як бы это сказаць, што крыху зменшылі памеры пытання, так сказаць. Не, памеры пытання засталіся такімі ж, але у гэтае пытанне крыху прыхавалі. За, як ты можаш бачыць,
вачастыя геймеры, яны разгледзелі, дзе іх спрабуюць, у якім месцы іх спрабуюць падмануць, дзе ім хлусяць, і стварылі непасрэдна гэтую петыцыю. Многія з тых, хто падпісаўся, яны кажуць, што так, зараз яшчэ ну вось тут яшчэ адное расследаванне таго, што адбылося. Што вось это такое? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вось як было ўсё было відаць, а тут нейкую сетку павесілі, нам нічога не відаць. Вось, ну і таксама вось гэты момант 1-0, дзе тут злева нічога няма, справа, ну я тут ужо нават не магу павялічыць для таго, каб вы гэта ўсё разгледзелі, можа толькі на вялікім маніторы, калі штось там заўважыце. Вось. Большасць абвінавачвае Sony, вось гэтых падпісантаў абвінавачвае Sony у тым, што яны узяліся за цэнзуру і таксама вінаватыя ў ілжывай рэкламе. Прычым многія нават даходзяць да таго, што намякаюць, як гэта робіць Керн, што тут пастаўлена на карту святое права на свабоду выказвання. Што ж Sony зрабіла? Ну, гэта не зусім Sony зрабіла, таму што наўрад ці праграмісты Sony бралі і сарамліва прыхоўвалі пытанні, якія ўсіх узбудзілі. Вось, наўрад ці гэта былі непасрэдна яны, гэта хутчэй за ўсё ж такі рабіла сама студыя. Але сапраўды можна адзначыць факт, што тое, што было ў трэйлерах, вось гэтыя вачастыя людзі, яны знайшлі пацверджанне таму, што ў свежым патчы, у самым першым патчы, які здарыўся пасля рэлізу, шмат што прыхавалі. Не сказаць, каб шмат што, ну, прыхавалі надта тое, што выпячвалася раней, вось, скажем так. Самае цікавае. Так, і гэта іх абурыла, з-за гэтага узняўся сапраўдны шытшторм, дзярмовая бура, я не ведаю, як это назваць, навальніца нейкая навала. І некалькі дзён інтэрнэт выключна, геймерскі інтэрнэт выключна пра гэта і гаварыў, што добра дэманструе тое увогуле, наколькі ўсім цікавая гэта гульня, таму што я нічога не чуў пра менавіта яе геймплей ці нейкія там добрыя водгукі пра сюжэт, пра герояў, штось такое. Я чуў толькі пра тое, што стала менш аголеных частак цела ў галоўнай гераіні. І гэта хутчэй за ўсё добра характарызуе Stellar Blade як гульню. Як гульню. Бо гаварыць тут асабліва больш няма пра што. Да і бог з імі. Ну, ёсць гульні такія, ёсць не такія. Ну, што ж сказаць? Хочуць, хай робяць. Ніякіх пытанняў. Вось такая прафесійныя такія каментары ад аналітыка, вы толькі што пачулі. Ну, ёсць і ёсць. Не было бы і не было бы, што сказаць. Ну, тут самае галоўнае ва ўсім гэтым, зразумела ж, ты ведаеш пра правіла 34? Ты мне нешта... цікава, ты што мне табе. Ты тлумачыў мне, што ўсё, што ёсць, на ўсё, што ёсць порно, так? Порнографія, на любую тэму, якую ты можаш падумаць. Вось, і зразумела, што хутчэй за ўсё, я сам яшчэ не глядзеў, не шукаў, але хутчэй за ўсё. Я, у прынцыпе, не збіраўся і не збіраюся шукаць, але хутчэй за ўсё ўжо ўсе вось гэтыя 50 000 падпісантаў яны могуць знайсці у любым выглядзе, якім ім толькі спадабаецца, на спецыфічных сайтах выгляд і гэтыя скіны галоўнай гераіні, таму тут асабліва я нават не ведаю, што ты яшчэ сказаць. Вось в такім свеце мы жывем, дзе 50 000 хутчэй за ўсё дарослых людзей так, яны змагаюцца за свае каштоўнасці. Хочется патрымацца за каштоўнасці. Так, пяройдзем далей, ідзі пра гульні, яшчэ будзем што гаварыць. Пра гульні не, пэўна, ўсё скончылася. Гадзіна 40 мне жонка сказала, што не больш 2 гадзін, і ўсё. Яна сказала, ну, мы якраз яе не хвалюе. Не прадаш, а нічого, ўсё, не больш 2 гадзін. Ёй трэба ісці ў агарод.
Ну, Так, я хацеў крыху расказаць пра новы фільм, які завецца «Каскадзёры» The Fall Guy, у якім здымаецца Райан Гослінг і Эмілі Блант, і гэта з'яўляецца кінаадаптацыяй аднайменнага серыяла 80-х гадоў. Прынамсі, гэта кіно пра патрапанага жыццём каскадзёра, які неахвотна вяртаюцца ў сваю прафесію, каб дапамагчы было дзяўчыне зняць яе першы фільм, блокбастер з шматмільённым бюджэтам. І сам фільм я не глядзеў. У яго даволі сярэднія ацэнкі, адзнакі як для як-то забаўляльнага контента. Ён даволі добры, хутчэй за ўсё будзе. Але я хацеў пагаварыць крыху пра іншае, пра тое, як выключна цікава вядзецца маркетынгавая кампанія гэтага фільма. Калі я не памыляюся, 2 дні, пэўна, таму адбылася прэзентацыя, афіцыйная прэм'ера, у США стартаваў гэты фільмец, і інтэрнэт проста напоўніўся нейкімі бясконцай колькасцю вось такіх каскадзёрскіх прыколах, у якіх адбываюцца ці то бойкі з Райаном Гослінгам, ці то ягоныя нейкія каскадзёры займаюцца тым, што скікаюць праз вокны і разбіваюць гэтыя вокны. І ўсё гэта выглядае даволі прышпільна, таму што такога маркетынга я не памятаю. Вось тут зараз будзе адбывацца бойка, яны ўсе ўтрох вельмі прыгожа вылецяць у вакенца. Ну, проста нейкі цуд, калі гэта ўсё адбываецца на, ведаеш, у рэал-лайфе. Як мне падаецца, вельмі вірусна працуе на тое, каб ты даведаўся, што ўвогуле гэты фільм выйшаў. Дарэчы, дзякуючы усякім вось гэтым твітарам і ўсяму гэтаму, я ўспомніў, што такое кіно існуе, што там здымаецца Райан Гослінг, і што неяк трэба будзе яго забачыць. Цікава, як вось уся гэтая маркетынгавая кампанія па выніку спрацуе, і што, ну, як сябе акупіць гэтае кінцо, што з яго будзе. Пакуль што я яго ў дамашнім кінавідэапракаце не бачыў, але, пэўна, хутка ён ужо з'явіцца, таму што нашмат раней, чым звычайна, павінна выйсці гэтая карціна у стрымінгах, з'явіцца на стрымінгах. Таму хуценька пасля гэтага мы пабачым яе і на ўсім вядомых сайтах. Вось гэта тое, што я хацеў расказаць пра кінцо The Fall Guy. А я хацеў тебе, каб ты паказаў, я бачыў у твітары просто пра гэта у новым Дэдпул трэйлеры з гэтым самым, з Вулверайном. Дэдпул сядзіць у кашулі з Райаном Гослінгом. Це смешны такі момант, нешта там Райан Гослінг нешта там пракаментаваў, тыпу, што я хацеў забраць у яго сваю кашулю, ну, нешта такое. Ну, гэта просто пачаў пра Гослінга, я ўспомніў, што бачыў у стужцы гэты прыкалдэсік. Што яшчэ раз скажа пра то, што Дэдпул — гэта адзін з самых вясёлых і нейкіх такіх гумарных, нейкіх са сцёбам, вось такія, тыпу, нейкі такі сапраўднаму сатырычны, нешта такое, вось, без гаўна жартаў, а вось нейкай такой сатырай цікавай. Так, што, калі пра меды ўсё, пяройдзем, ўжо будзем падыходзіць пакрысе пад самы канец. Што, каментарыі вашы? У нас сёння 2 каментарыя пад апошнім нашым, ці, як бы казалі больш свядомыя, як бы это правильно сказаць, карацей, пад крайнім. Сергей Мухін: як па мне, у серыяле Fallout ёсць адзін вельмі сур'ёзны недахоп, усяго 8 серый. Вельмі хацелася яшчэ паглядзець гэтай гаднаты. Так, але чаго мы дадалі гэты каментарый? Гэта пасля слоўя. За мінітмэнаў таксама можна апцыянальна знішчыць прыдвен. Квест мае назву With Our Powers Combinate. І я так і зарабіў, калі праходзіў за іх. Таму праходжанне за мінітмэнаў таксама атрымліваецца не тое, каб кананічнае ўжо. Гэта мы размаўлялі ў мінулы раз пра Fallout серыялы, пра нейкі там, дарэчы, гэта, пэўна, спойлер. Не, гэта не супер, гэта не страшны спойлер. Это якого, до 4-го Fallout?
Не, гэта да серыяла Fallout, там пра прыдвен, там пра гэты дырыжабль, баявы дырыжабль Дырыжабль, ага. да братэрства сталі, які з назвай прыдвен з'явіўся ў серыяле, хаця у гульні ў Fallout 4 яго па адной з канцовак яго знішчылі. І вось я тады сказаў, таму што я сказаў, што прыдвен застаецца цэлым толькі у канцоўках за братэрства сталі і за мінітмэнаў. Дык вось мяне паправілі, што за мінітмэнаў яго таксама можна, але ж апцыянальна, але можна знішчыць. То бок атрымліваецца, што толькі канцоўка за братэрства сталі, калі выходзіць, што прыдвен існуе ў серыяле, у падзеях, якія пазней за Fallout 4, што толькі канцоўка за братэрства сталі з'яўляецца кананічнай для серыяла. Так, і другі каментарый. Алексей Гуляў ужо не першы раз трапляе у наш спіс каментарыяў па тэме. Тут ён мяне выправіў. Я тут табе з разумным выглядам сядзеў, распавядаў пра рафанды. Я нічого не зразумеў. Не зразумеў. Я крыху не так патлумачыў, але это самый вось ён мяне выправіў. Пра рэфанды мы гаварылі ў мінулы раз, і значыцца там было не, я гаварыў і пра ранні доступ, а там толькі мелася на ўвазе пра папярэднія рэлізы за пару дзён да таго, як гульні часта выходзяць, ну там розныя дэлюксы, там лімітад эдышанах, да, яны выходзяць за некалькі дзён да агульнага рэліза. Вось, калі ты купіў дэлюкс ці нейкую такую версію, ты можаш пачаць гуляць раней на 3-5 дзён. І да гэтых змен ты мог гуляць колькі заўгодна гадзін да рэліза, а правіла 2 гадзін пачыналася пасля рэлізу. То бок чалавек мог паспець прайсці гульню за гэтыя пару дзён да агульнага рэліза і вярнуць яе. Цяпер нават у гэты папярэдні рэлізны перыяд дзейнічае правіла 2 гадзін. Всё. Цяпер табе зразумела? Ну, слухай, тут не толькі пра ранні доступ пішуць, тут таксама пра расшыраны доступ. Гэта якраз такі, я разумею, усякія дэлюкс выданні, калі ты... Я тлумачу, што гэта працуе з раннім доступам. Мне казалася, ты казаў і не толькі пра ранні, не? Я казаў і пра тое, а ён мне... Калі... Зноў-такі, мы тут апіраемся на тое, што Алексей Гуляў лепш за мяне разабраўся ў пытанні. Я ўсё ж такі з англійскай мовы ў мяне Google Translate, please translate me. Ну, то есть... Ну, з ім вот так. З англійскай. Я спадзяюся, што можа крыху лепш разабраўся ў тым, што там напісана. Вось, я казаў, што і пра ранні, і пра вось гэтыя перадрэлізныя, да, дэлюкс-версіі, а ён патлумачыць, што гэта датычыцца толькі перадрэлізных версій. Вось, што раней можна было за пару дзён да агульнага рэлізу нагуляцца, і толькі пасля таго, як адбываўся агульны рэліз, пачынаў працаваць таймер. Да, ты мог праз 2 гадзіны аддаць. А ты атрымліваецца, ты мог гуляць 3 дні, прайсці гульню, і вярнуць яе. А зараз так нельга. Зараз вось гэтыя 2 гадзіны працуюць, як толькі ты атрымаў гульню, як толькі ты запусціў гульню нават у дэлюкс-версіі. Дзякуй за вашы цікавыя, трапныя і карысныя каментары, якія выпраўляюць нас дзядоў, таму што мы, канешне, разумныя, прыгожыя, але... Усё спрэчна. Не ведаю нічога. Вось, але іншы раз мы можам таксама нешта не да канца разабрацца. Ці нешта не ведаць, ці быць... Ну, карацей, я ўсё сказаў. Мы якраз уклаліся ў 2 гадзіны, і табе ўжо час пад абцас, скажем так. Усё так. Правда, мужчына выбірае абцас, таму што ведае, што гэта найлепшая форма існавання. Добра, вялікі ўсім дзякуй, што даглядзелі відео. А не, пачакай.